Массовая драка скончылася крывавай бойняй. Для жыхароў аддаленай вёскі Аздамічы, што на Стольнішчыне, сёлетняе праваслаўнае свята Троіцы запомніцца надоўга. Яго змрочыла крывавая трагедыя. Двое мясцовых жыхароў цяжка паранены, адзін ужо пахаваны. Падрабязнасці зараз. 20-гадовага Івана Паўловіча пахавалі на аздамічскіх могілках побач з бацькам. Адваяваўшы права на жыццё ў цяжкай хваробы, хлопец згубіў яго ў бойцы каля вясковага клуба. У тую ноч Валя, яго старэйшая сястра, яшчэ паспела ўбачыць брата жывым. Он еще жив был, дышал еще, а в сознании был, разговаривал. 6 мясцовых хлопцаў і 4 жыхароў Бярозаўскага района усе прыкладна аднаго ўзросту. Ноч, настрой святочны, у цэнтры бойкі аказаўся тады і 22-гадовы Віктор Ракавец. Зараз ён у столінскай бальніцы узгадвае, як стаялі позняй ноччу каля клуба, як пад'ехала незнаёмая машына і як пачалася бойка. Вышли с машины, здоров, начали что-то, быковать такие. Я спросил, вижу фокуски, спрашиваю, откуда парни. Один сразу ко мне подошел, кто ты здесь такой, что меня спрашиваешь. В общем, я его от себя, так отгребнул, говорю, не лезь. И он сразу на меня напрыгнул, на землю меня повернул. Я упал, потом подбежал другой, я его от себя, что я бы хотел скинуть с себя, подбежал другой, ударил, но я сразу не понял, что ножом или что. Потом подбежал Пархомов, друг мой. Скинул их двоих с меня. Я встал, взял рукой за бок, вижу, что весь мокрый. Понял, что чем-то острым ударили и сразу побежал звонить. У выніку крывавай бойкі Вітя з сябрам трапілі ў рэанімацыю. В 3:00 5 числа в Дедредовский филиал ЦРБ было доставлено 3 жителя деревни Аздамичи с ножевыми ранениями, с множественными ножевыми ранениями. Один парень примерно 20 лет погиб на месте драки, а 2 пациентов поступили в стационар. Оба прооперированы. На больничной койце апынуўся і адзін з жыхароў Бярозаўскага района. Яшчэ 2 падазроных у забойстве ўжо на наступны дзень былі затрыманы міліцыяй на тэрыторыі Гомельшчыны. Адзін з удзельнікаў дракі павесіўся. Што не падзялілі маладыя хлопцы і навошта жыхары Бярозаўшчыны ноччу прыехалі на Стольнішчыну. Сёння высвятляе следчы камітэт. Столинским районным отделом Следственного комитета Республики Беларусь по факту убийства, произошедшего в одной из деревень Столинского района, возбуждено и расследуется уголовное дело по пункту 13, часть 2 статьи 139 УК Республики Беларусь «Убийство из хулиганских побуждений». Крымінальны кодекс Беларусі за такое злачынства прадугледжвае пакаранне у выглядзе пазбаўлення волі на тэрмін до 25 гадоў ці пажыццёвае зняволенне. Максімальная ж мера пакарання – смяротная казнь.